Гомельскому областному радио 80 год. Гаворыць Гомель. Вас зноў вітаю я, Михаил Болсу, аўтар і вядучы праграмы Гомельскому областному радио 80. Анатолий Рыткін рос дапытлівым хлапчуком. У школе захапляўся не толькі вучобай. З ранніх гадоў цягнуўся да мастацкай кнігі, газет. Спрабаваў пісаць і сам. І гэта настолькі захапіла, што, скончыўшы сярэбраным медалём школу, адразу паступіў на факультэт журналістыкі Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Вучыўся, друкаваўся ў розных рэспубліканскіх выданнях. Публікацыі атрымлівалі добры водгук. Але, як прызнаецца зараз Анатоль Кириллович, ён аддаў перавагу радыё. Недзе на апошніх курсах у нас пачалася спецыялізацыя. Но мне чамусьці падалося, што на радыё тэлебачанні больш цікавей будзе. Таму я падаўся на радыё і тэлебачанне і, паверце, не шкадую, бо тыя 20 гадоў, што я адпрацаваў на абласным радыё, вось з вышыні пражытых гадоў мне здаюцца самымі шчаслівымі. Тут багата чого было цікавага і ўспомніць є што. Так давайте ўспомнім. Трэба пачаць з таго, што я сюды трапіў на практыку. З Евгеніяй Александровнай Гаврылавай пазнаёміўся. І вось такая жанчына чулая, добрая, але ж патрабавальная. Адразу мяне так узяла у абарот і кажа, будзеш ты працаваць у аддзеле інфармацыі. І вось я пачаў збіраць гэтыя навіны. Мне спадабалася настолькі, што калі ўжо у нас пачалася пераддыпломная практыка, я ў лютым 1971 года прыйшоў на радыё і мяне залічылі ў штат. Атрымаў дыплом і павысілі да старшага карэспандэнта, а пасля стаў і рэдактарам аддзела сельгасперадач. І вось тут ужо і пачалося самае цікавае ў мяне, бо я пачаў арганізоўваць цыклы. Ну, цяпер гэта ўжо не праблема, арганізаваць нейкі цыкл перадач, нейкі праект, а тады это было ўпершыню. Думаю, чаму б не састыкаваць лепшых бульбаводаў Добрускага і Будакашалёўскага раёна. У Будакашалёўскім раёне ёсць герой сацыялістычнай працы, некалькі арданоносцаў, ну і ў Добрускім раёне таксама ёсць арданоносцы. І мы раз у месяц прывозілі дэлегацыю Будакашалёўскага раёна ў Добрускі раён і наадварот, прычым не проста так прывезлі на цэнтральную сядзібу, а ў хату заходзім, знаёмся, як жывуць яны. Абстаноўка такая, што душа радавалася. Нагадайце, можа, і яшчэ які-небудзь цікавы выпадак сваёй практыкі. Вось я ўспамінаю, як Георгій Катляров, герой сацыялістычнай працы, ставіў рэкорд. А мы з Міколам Бухаўцом паехалі асвятляць. І трэба ж такому надарыцца, што зламаўся ў яго камбайн. Прыехала аварыйная брыгада, а не ведае, што рабіць. А наш Мікола, аказваецца, працаваў у Тюмені на нафтаправодах. Узяў зварачны апарат і ўсё зрабіў. Катляров здзівіўся, кажа, ну гэтыя карэспандэнты ўжо мне дапамаглі. 20 гадоў тут аддадзена. Хто вам больш запомніўся вось сваіх калег? Я думаю, Евгенія Александровна Гаврылова, мой непасрэдны начальнік. Яна і вывела мяне ў людзі. Вячеслав Иванович Тюкша пастаянна падказваў, добразычліва так. Мікалай Герасимович Карчемны. Мы з ім і спрачаліся часам. Свой пункт гледжання адстойваў, я сваю. Ну, а вядома ж, Іван Мікітавіч Гарбачоў – это прыклад начальнікаў, нават і па сучасных мерках. Цяжка стане, вельмі цяжка. Прыйдзеш да яго, сядзіць, і 30 хвілін, і гадзіну цябе слухае. Пасля ты пайшоў на сваё рабочае месца, і табе лягчэй. Спомняецца 80 гадоў абласному радыё. Што вы хацелі пажадаць сучасным радыёжурналістам? Я хачу пажадаць маладым журналістам адно. Беражыце радыё як сродак масавай інфармацыі. Так было, так ёсць і так будзе. Яго слухаюць большую частку людзей. Таму тыя, хто прыйшоў на радыё, рабіце больш цікавым. Нейкія такія формы прыдумвайце, каб людзі вас слухалі. Гэтыя намаганні будуць ацэнены, як у свой час Анатолія Рыткіна. За прапаганду перадавога вопыту ў сельскай гаспадарцы ён узнагароджаны ажно 5 медалямі ВДНГ СССР, 3 ганаровымі граматамі Дзяржтэлерадыё Беларусі. Дарэчы, добрыя ўспаміны аб сабе пакінула ў калектыве радыё і жонка Анатолія Кирилловича Людмила Петровна, якая адпрацавала тут 14 гадоў машыністкай. Сямейны падрад атрымаўся. Муж піша, жонка друкуе. Зараз яны жывуць іншымі клопатамі.
Але іх праца ў нашым калектыве – гэта змястоўная старонка ў гісторыі абласнога радыё. На гэтым сённяшняя перадача заканчваецца. Чакаем вашых водгукаў, прапаноў, парад. Пішыце 246 050 Гомель, Пушкіна 8 або тэлефануйце 77 61 16. Я ж, Михаил Болсон, на гэтым развітваюся з вами. Усяго найлепшага, шановныя. Гомельскому областному радио 80 год.